У вёсцы Сваятычы, што ў Ляхавіцкім раёне Брэсцкай вобласці, знаходзіцца прыгожы атмасферны касцёл святога Юрыя, узведзены ў 1844 годзе ў стылі позняга класіцызму. Сродкі на будоўлю святыні ахвяравала мясцовая графіня Сафія Чапская. Побач з касцёлам размешчана званіца, якую пабудавалі крыху пазней за храм, у другой палове 19 стагоддзя. Пасля паўстання Кастуся Каліноўскага касцёл у Сваятычах быў перароблены ў праваслаўную царкву, вернуты каталікам толькі ў 1920 годзе, але ўжо ў сярэдзіне 40-х гадоў 20-го стагоддзя быў зачынены ўладамі і ў савецкі час не функцыянаваў. Святыню вярнулі вернікам толькі ў 1990 годзе. Зараз храм дзейнічае, і кожную нядзелю ў ім праводзяцца святыя імшы.